Значит так, вось гэта наша асноўная пляцоўка для гасцей. Альтанка. Вось тут справа ёсць мангал. Вось там будзе бочка з вадой. І калі трэба каму што-небудзь, вось там вот под гэтым дзеравам знаходзіцца туалет вясковы. Так, ну ідзем у лес. Вось тут вы бачыце маленькі бярэзнік. Гэта тэрыторыя, на якой гуляць нельга. Тут будуць госці брадзіць, хадзіць. І так вось мы па трапінцы ідзем. Поднимаемся вверх. Так, яшчэ раз покажу. Вот, лес, бярэзнік. І вось мы прыходзім да кропкі старта. Зараз кропка старта обороны. Вось тут под вялікім дрэвам яна будзе размяшчацца. Тут ужо натаптана, травы няма. Вось тут адсюль пачынаецца старт і рассадка па пазіцыях. Адразу покажу самую короткую кропку старта. То есть, калі стартанули, вось тут на гарэ будут размяшчацца асноўныя кропкі. Недзе вось тут першая, галоўная, цэнтральная. Вось там у бок той хованкі будзе яшчэ одна кропка. І вось тут, вось там бачыце такі акоп. Каля гэтага акопа яшчэ одна кропка. То есть кропкі размяшчаюцца дастаткова блізка адзін ад адной. Так, і вось там унізе, зараз лісце распусцілася не бачна, але калі яго няма, вось там адразу знізу бачна кропку старта штурмуючай дружыны. Туды мы тоже зараз сходзім. Значыць, вось гэта асноўны напрамак. Калі стартанули, бярэм под контроль гару. Потым ад кропкі старта можна яшчэ пайсці вось сюды. Вот, для гэтай пазіцыі. З гэтай пазіцыі можна бачыць трэцюю кропку, якая знаходіцца справа. І адсюль можна кантраляваць бомбу. Бомба будзе размяшчацца там, на тым, ось, вот, я на яго паказваю, вось на гэтым паддоне. Вось тут можна рассесці, каб кантраляваць правы фланг і левую кропку. Так, давайте спущуся вниз. Пару человек можно будет направить далеко наперед. То есть, так. Вот там место, на якім я зараз был. Вот мы спускаемся. Вот тут сверху левая кропка. И вот на гэтым паддоне будет размяшчацца бомба. Вот тут сверху. Можно направить человека менавіта вось сюды, ці вось туды наверх на гару, каб кантраляваць пад'ём на асноўную гару. Ну, гэта вы ўжо самі для сябе вырашыце, як вы будете дзейнічаць. І вось ад бомбы прамая дарога да кропкі старта штурмуючай дружыны. Ось адсюль будзе стартаваць штурмуючая дружына. Ось тут зона старта, у якой нельга будзе страляць па штурмуючу. І адсюль яны змогуць назіраць за пляцоўкай, таму абароне трэба будзе больш утойліва хавацца, бо
іх могуць заўважыць, куды яны хаваюцца. Пляцоўка дастаткова кароткая, але за буйнай зеляніны прамых прастрэлаў няма. Ось. Так, ну, штурмуючы могуць пайсці ось прамым ходам да бомбы, альбо вось сюды налево падняцца на холмік і прайсці ўдоўж поля, зрабіць такі абход. Могуць зрабіць атаку напрамкі, ось прама на гару да кропак, альбо ось сюды ўправа. Зрабіць абход управа. І вось тут я хочу вам паведаць пра абмежаванні. Вось гэтыя дрэвы. Ну вось, тут яшчэ можна ісці. За елку тую схавацца. І вось тут пачынаецца лесапаласа, у якой размяшаюцца госці. То есть позіркава праводзім вось такую лінію, што вось гэтыя бярозкі, вось гэтая ялінка, і далей за іх не выходзім. То есть вот тут за ялінку мы схаваліся, можам яшчэ да бярозак прайсці. Вось там слева гара, адразу у вас буде бачна. Ось сюды можна зрабіць такі абход, але вось у гэтую лесапаласу, якая для гасцей, мы не заходзім. На гэтай тэрыторыі гуляць нельга. Вось. Ну вось абход мы прайшлі. Вось тут уже лесапаласа, на яе мы не заходзім. А вось тут зверху кропка, і вось там знизу кропка. Ну і ось уже бачно кропку старта штурму оборони. Ось. Неяк так. Глядеть на паскоренном режиме, каб не было так гэтак нудно. Ну і ось давайте спущуся вниз. Ось это калі ісці по прамой на гору ці з гори. І ось ми вже бачимо кропку старта штурмуючої дружини. Ось. Ну, зелень, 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 зелень і яшчэ раз зелень. А акрамя зелені яшчэ шмат камароў і будуць кляшчы. Таму бярэм рэпеленты. Спадзяюся, было інфарматыўна. Задавайце свае пытанні, калі было што незразумела.